Час сказак. Балотныя паны. Мартын Стральчонак з Падбарысава расказваў. Пайшоў дрывасек у лес, паставіў сякеру ля сасны, на міг вочы адвёў, глядзіць, няма сякеры. Шукаў, як у ваду. Вярнуўся дамоў, узяў другую сякеру, ды ізноў пайшоў на тое ж месца. Прыходзіць, глядзь, а ля сасны яго першая сякера ляжыць. Ён падняў і дзівіцца: во штука! Аж чуе, нехта кажа: гэта нічога, а вось у Полацку Гаўрыла была штука, дык тое штука. Дрывасек паглядзеў усюды, нікога няма. Плюнуў ён, ды за працу ўзяўся. Насек даволі дроў, ды павёз іх у Полацк прадаваць. Едзе і думае: можа, там і даведаюся, якая такая штука была Гаўрылу. Прыехаў на кірмаш, разгаварыўся з сустрэчным і пытае: а дзе тут у вас жыве Гаўрыла? Той кажа: не адзін Гаўрыла ў Полацку, я і сам Гаўрыла, навошта табе? А ці не было з табою, Гаўрыла, якога здарэння дзіўнага? А як жа ж, пайшоў я раз у лес, ды заблукаў, не магу ніяк выйсці, а ўжо звечарэла, расклаў я каля балота цяпло, сяджу, бядую. А тут бяжыць нейкі ягамосць, крычыць: як ты, мужик, смееш на панскай дарозе агонь раскладаць? Тут паны скора ехаць будуць. Узяў, параскідаў галавешкі, а сам далей пабег. Я гэта стаю, думаю, якая табе тут дарога, калі адно балота ўсюды. Аж і праўда, коціць карэта. Фурман пугаю шчоўкае: набок, мужик, крычыць. Гляджу, а ў карэце сядзяць паны ў капелюшах. Я зняў шапку, кланяюся: мае вы, паночкі, пакажыце дарогу, як мне выйсці? Заблукаў я. Чапляйся, кажуць, ззаду за карэту. Я сабе ўхапіўся, і панесліся ж мы, як куля. Ляцім, едзем, блізка, далёка, вузка, шырока, мяне ўжо страх узяў. Гляжу, сярод дарогі над галавою чорнае палена. Я цуп, за яго ўхапіўся, а карэта далей панеслася. Толькі фурман крыкнуў: ну, маеш шчасце. Я за палена трымаюся, ды гвалту крычу. Тут раптам чую жончын голас: чаго ты лопаешся, п'яніца? Азірнуўся, аж я ў сваёй хаце на печы сяджу, за комін ухапіўся. Во, братухна, якая штука. І праўда, кажа дрывасек, штука дык штука, а няго ж гора, як мне з сякераю.